Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Пахвалены Ісус Христос, паважаныя радыёслухачы, пятніцу спатыкаемся з ксяндзом, канонікам Дмітрыем Пухальскім у праграме «Кодекс кананічнага права». Нагадаю, што падчас гэтай праграмы разглядаем цяжкія і не толькі цяжкія, але яшчэ і цікавыя і розныя выпадкі, розныя правы, як што і чаго ў нас датычыцца, каб усё было згодна з законам. Пахвалены Ісус Христос, на векі вечныя. Амен. Ксёндз Дмітрый, вельмі шчыра вас вітаю ў нашай студыі. Вельмі радуюся, што можам працягваць і маем такую магчымасць працягваць гэтую праграму. Раскажыце, калі ласка, аб чым сёння будзем размаўляць, якіх тэмаў кранацца падчас сённяшняй праграмы? Я таксама вельмі рады ўсіх бачыць і чуць на гэта падчас нашага спаткання. Ну і улічваючы тое, аб чым мы размаўлялі тыдзень таму назад, усё ж такі сёння хацелася б, можа, пачаць размову аб тым, што найбольш цікавіць заўсёды нашых вернікаў. Я аб гэтым кажу як святар, які таксама трошкі ў парафіі часамі працуе. Ось, што людзей сапраўды вельмі моцна цікавіць і з чым, скажам так, найбольш клопатаў у жыцці касцёла, гэта менавіта з заключэннем сакраменту сужэнства. Напэўна, ўся гэта матэрыя, гэта сакраменту, на яе можна глядзець з розных бакоў, і як гісторыя, і дагматыка, і з пастырскага пункту гледжання, і з пункту гледжання кананічнага права, можа нават з пункту гледжання таксама літургіі, як цэлебраваць, што цэлебраваць і гэтак далей. Вось, ну, але паколькі мы займаемся кананічным правам, то хацелася б, конечно, паглядзець на такія канкрэтныя прадпісанні, якія датычаць заключэння сакраменту сужэнства. Хацелася б таксама, каб нашыя вернікі ведалі, што такое сужэнства, ведалі, што гэта не проста нейкі кантракт, нейкі дагавор, нейкая дамова, якая існуе паміж людзьмі, што это нешта найбольш святое, вельмі моцнае, такое тое, што сам сужэнства, якое благаслаўляе сам пан Езус. Бо часта людзі, нават хрысціяне, пытаюцца, а навошта вянчацца? Пойдзем, распішемся ў ЗАГСе, пажывём нейкі час, паглядзім, падыходзім адно аднаму, не падыходзім адно аднаму, ну і пасля гэтага, можа, павянчаемся. І вось першае пытанне, навошта вянчацца? О, вот это пытанне, навошта вянчацца? І сапраўды, калі мы такое пытанне ставім, навошта вянчацца, адразу скажу, што для чалавека, можа, далёкага ад касцёла, адказ на гэтае пытанне можа быць, можа нават і не быць, бо я не ведаю, як адказаць чалавеку, не веруючым, навошта вянчацца. Можа, нават і не патрэба. Але калі мы гаворым пра людзей веруючых, калі мы гаворым пра хрысціянаў, то мы павінны памятаць некалькі рэчаў. І, можа, першая рэч, якую, я думаю, хацелася б запытацца кожнага з радыёслухачоў, я думаю, таксама Лена добра ведае, якая ёсць запаведь любові. Самае першае учора ці пазаўчора было. Не, у гэтую нядзелю будзе ў Евангеліі аб гэтым казаць Езус, што палюбіў Господа ўсім сэрцам сваім, усім розумам, усёй душою сваёю, а бліжняга як самого сябе. Вельмі добра. Гэта сапраўды запаведь любові Бога і бліжняга. Вось. Але, хачу адразу сказаць, гэта запаведь са старога запавету. Так, гэта запаведь са старога запавету. Езус яе толькі цытуе да габрэяў. Так. Вось, і гэта вельмі добра. У свой час это сапраўды была запаведь вельмі важная у асяроддзі габрэйскім, калі яны хадзілі, таксама выходзілі з Егіпту, ішлі да зямлі абяцанай. Вось гэтая запаведь любові была вельмі важная для іх. Вось, але калі мы пачытаем Евангелие ад Яна, там ёсць яшчэ адна запаведь любові, там, дзе Езус гаворыць: новую запаведь даю вам, любіце адно аднаго, як я полюбіў вас. Ёсць такая запаведь. Вось. І аб чым тут ідзе гаворка? Калі мы угледзімся ў гэтай запаведь са старога запавету, з новага запавету, убачым, што паміж імі ёсць розніца досыць вялікая. У старым запавеце Езус што гаворыць? Любі Бога усім сэрцам, усёй душой і бліжняга свайго, як самога сябе. То есть трэба любіць бліжняга як самога сябе, і яшчэ спаўтаруся, гэта ўжо сапраўды вельмі вялікае вымаганне для чалавека. Бо ўсе мы трошкі эгаісты, сябе, конечно, больш любім, вось, і гэта ўжо запаведь любі бліжняга як самога сябе вельмі важная.
Але калі Езус гаворыць: новую запаведь даю вам, любіце адзін аднаго, як я полюбіў вас, а ён полюбіў нас до конца, до крыжа. Ён за нас аддаў сваё жыццё. Да, то есть Езус полюбіў, заклікае нас любіць бліжняга больш, чым самога сябе. Да? І вось на гэтым моманце базуецца, можа, не хачу казаць такія высокія словы, ўся тэалогія сакраменту сужэнства. Да? То есть менавіта таму, што мы хрысціяне, менавіта таму, што мы ахрышчаныя, менавіта таму, што мы з'яўляемся вучнямі Езуса Хрыста, мы з'яўляемся здольнымі да той любові, каб любіць бліжняга чалавека, бліжняга больш, чым самога сябе. І аб гэтым ідзе гаворка ў сужэнстве. Сужэнстве саюз двух людзей, не сябе стаўлю ў цэнтры, не люблю сваю жонку як самога сябе, альбо свайго мужа як самога сябе, толькі любіць бліжняга больш, чым самога сябе, любіць так, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ахвярная любоў, якая звязана з крыжам, і менавіта такую любоў Езус благаслаўляе. Менавіта такую любоў Езус благаслаўляе сваім сакраментам. Ось, бо без Божай ласкі, без сакраменту вельмі цяжка казаць аб тым, наколькі як можна пражыць, асабліва веруючаму чалавеку, як можна пражыць без Божай ласкі ўсё сваё жыццё. Вось, і гэта, можа, такая першая рэч, такая, можа, трошкі як уводзіны, каб наогул мы разумелі, што такое сужэнства. Да? То есть сужэнства не проста нейкая дамова, нейкі кантракт паміж людзьмі, як часта, можа, сёння здараецца, заключаюцца брачныя кантракты, як мы іх называем, шлюбныя кантракты, дзе адразу яшчэ перад заключэннем сужэнства, цывільнага сужэнства мае на ўвазе. Да, то есть люди заўсёды распішуць, што ты мне павінен, што я тебе павінен, што маё, што тваё, і тут, можа, нават не ідзе гаворкі аб тым, аб чым гаворыць Святое Пісанне. Пакінець чалавек бацьку свайго, маці сваю, злучыцца з жонкай сваёй, і будуць двое адным целам. Да, то есть, і мы пра ўсё будзем казаць, я, можа, не хачу так доўга, можа, такімі занадта мудрымі словамі казаць, хочацца прасцей, каб людзі зразумелі, але вось гэта першая такая рэч, аб якой я сёння хацеў сказаць, каб мы разумелі, што менавіта вот гэта запаведь любові, якая больш за ўсё, можа, перадусім выконваецца ў сужэнстве, вось, каб мы ўсё-такі разумелі, што гэта такое і навошта нужен гэты сакрамент. Я пра гэта буду яшчэ казаць у бліжэйшы час таксама. Добра, дзякуй вялікі. То перайдзем да гэтых нашых такіх самых набалелых пытанняў, якія часцей за ўсё ўзнікаюць падчас сакраменту сужэнства. Будзем сёння пра гэта размаўляць. Да ўсяго дойдзем сёння. Думаю, што гэта тэма, канешне, на некалькі перадач, таму што яна сапраўды даволі вялікая, даволі аб'ёмістая, але нават калі гаворым пра само сужэнства, што такое сужэнства, таксама варта адказаць на гэтае пытанне. Тут мне ўспамінаецца адна канферэнцыя, якую ладзіла Міністэрства адукацыі некалькі гадоў таму назад, вось на якой таксама быў запрошаны, па поводу змянення ў праграмы вышэйшых навучальных устаноў, каб там зрабіць нейкую дысцыпліну, якая звязана з выхоўваннем да сям'і, з нейкімі сямейнымі каштоўнасцямі, гэтак далей. Было сабрана вельмі многа розных спецыялістаў з розных міністэрстваў, ведомстваў, гэтак далей. Таксама быў праваслаўны святар, і быў я прысутны. І самае першае пытанне, на якім усё заглохла, па сутнасці, гэта пытанне, што ж такое сужэнства, што такое сям'я. На гэтым пытанні, калі пачалі больш такія ліберальныя асобы выступаць, прывялі дэфініцыю нейкае заканадаўства з адной з краін заходняй Еўропы, сям'я – гэта саюз двух людзей. Нават не сказана мужчыны і жанчыны, проста саюз двух людзей. Можна і так лічыць. І з гэтым таксама працавалі. Але тут варта таксама звярнуцца, можа, тут ужо перайду непасрэдна да кодекса кананічнага права, у якім, як я мінулы раз сказаў, немнога знойдзем дэфініцыі канкрэтна, што такое, але аб сужэнскім саюзе там гаворыцца вельмі канкрэтна. Сужэнства альбо сужэнскі саюз, праз які мужчына і жанчына устанаўліваюць паміж сабой супольнасць усяго жыцця, скіраваную па сваёй натуры да дабра сужонкаў, а таксама да нараджэння і выхавання патомства, паміж ахрышчанымі Хрыстом Панам быў узведзены ў годнасць сакраменту.
Таму паміж ахрышчанымі не можа ўстанавіцца такі сапраўдны сужэнскі саюз, які бы не быў сакраментам. Вось. Слоў, конечно, вельмі много, але... Так, вельмі бы хацелася, каб гэта цяпер як так разгорнута патлумачыць. Конечно, бо сапраўды слоў вельмі много, але абусім па парадку. Першае, понятно, што калі гаворым пра сужэнства, гэта саюз мужчыны і жанчыны. Ясна, што Бог так стварыў чалавека, стварыў мужчыну і жанчыну, ім сказаў, пладзіцеся, размнажайцеся. Понятно, што з Божай волі, з Божага ўстанаўлення толькі саюз мужчыны і жанчыны можа быць сям'ёй. Толькі саюз мужчыны і жанчыны можа быць сужэнствам, і ніякіх іншых саюзаў сужэнства быць не могуць. Это уже першая рэч, і, можа, дзякуй Богу, што ў Беларусі нам не трэба об этом много казаць, много тлумачыць. Людзі разумеюць, што такое сужэнства. Наступная справа, праз гэты саюз мужчына і жанчына устанаўліваюць паміж сабой супольнасць усяго жыцця. Да, то есть не гаворыцца супольнасць на ўсё жыццё, то есть толькі такі часовы варыянт, то есть на ўсё жыццё ад сёння до конца, да? Толькі супольнасць усяго жыцця. Да? Гэта такі неакрэслены перыяд. І тут гаворка ідзе не толькі аб тым, што сужэнства не толькі перыяд. Супольнасць усяго жыцця – гэта увесь я. Усё, што ёсць са мной. Да, то есть і мае думкі, мае звычкі, мае нейкія працы, мае абавязкі, і таксама часова ад сёння до конца, то есть усё гэта я аддаю ў сужэнства. Для сябе нічога не пакідаю. Да, то есть калі маладыя людзі жэняцца, вельмі важна, каб яны, просто мой выгаворачы, каб у іх не было тайн аднаго перад адным, каб яны сапраўды нічога для сябе не пакінулі. Бо калі малады чалавек, альбо дзяўчына гаворыць, так, я выхожу замуж, але ў мяне там будуць свае нейкія справы, там я трошкі з халтуры, што я там люблю, там, напрыклад, па пятніцах з сяброўкамі спатыкацца, вось мужу пра гэта не скажу, прыйдзе сужэнства, прыйдзе пятніца, пачнуцца праблемы. Да? Это я такі, можа, прыклад вельмі банальны, вось, але гаворка ідзе аб тым, што ствараем супольнасць усяго жыцця. Сужэнства тады будзе сапраўдным, калі поўнасцю мужчына і жанчына даюцца сабе не толькі ў фізічным сэнсе, але поўнасцю усяго сябе як асобу. Вось гэта наступны элемент вельмі важны у сужэнства. Вось і гэтая супольнасць усяго жыцця, то есть это агульнае, што назбіралася ў іх, яна скіраваная па сваёй натуры да дабра сужонкаў, а таксама для нараджэння і выхавання дзяцей. То есть тут ужо бачым мэты сужэнства. Да, першая мэта, самае галоўнае, дабро сужонкаў. Нараджэнне дзяцей не з'яўляецца першай мэтай, заўважым. Так, это вельмі важна об этом памятаць, бо, на жаль, не ўсе сужэнствы могуць мець дзяцей. І, на жаль, бывае вельмі па-рознаму. Але першая мэта – гэта дабро сужонкаў. Ніколі аб гэтым не павінны забываць. Можа, часта у маладых сем'ях праблемы пачынаюцца тады, калі нараджаецца дзіцятка, і это больш мужчыны скардзяцца, што жонка мяне забываюць. Да? Цяпер усю ўвагу на дзіцятка перакінулі. Ну, таксама таты маладыя, таксама ўсё дзіцятка, а паміж сабой у іх уже бывае вельмі па-рознаму. Вось поэтому першая мэта сужэнства – гэта дабро саміх сужонкаў. Ну і другая мэта, аб якой мы ўжо трошкі сказалі, гэта нараджэнне і выхаванне патомства. Вось дзве асноўныя мэты – нараджэнне і выхаванне таксама. Бо калі толькі нараджэнне, а выхаванне недобра, таксама недобра, калі нейкія іншыя сітуацыі сям'і здараюцца. Ну, хаця гэта жыццё, хаця бывае, канешне, у жыцці вельмі па-рознаму. І вось наступная справа. Паміж ахрышчанымі гэты саюз Хрыстом Панам быў узведзены ў годнасць сакраменту. То есть выступаюць такія словы, як годнасць сакраменту. Часамі людзі думаюць, нібы касцёл прымушае мяне вянчацца, што я павінен нешта, не? Але годнасць сакраменту, што это такое? Напэўна, мы ведаем, што такое сакрамент. Да? Сакрамент – это бачны знак небачнай Божай ласкі. То есть конкретная порцыя Божай ласкі выліваецца падчас цэлебрацыі канкрэтнага сакраменту. Ці гэта хрост, ці гэта эўхарыстыя, ці гэта споведь, ці гэта таксама сужэнства. Вось гэтую любоў, вось гэты саюз Езус як бы узнёс да годнасці сакраменту. То есть заўсёды, калі выказваецца сужэнская згода, заўсёды, калі мужчына гаворыць жанчыне або жанчыне мужчыне, я хачу з табой быць праз усё жыццё, вось заўсёды вось гэты саюз, гэты узел, гэтую повесь Езус благаслаўляе. Тут ужо ёсць пэўнасць, тут няма ніякіх або не або. Таму што ён так паабяцаў, што гэта сакрамент. Вось гэта найвялікшая як бы
найвялікшы гонар, які можа мець гэты саюз мужчыны і жанчыны. Вось таму павінны памятаць, што гэта не проста нейкая павіннасць, нейкая абавязанасць. Трэба зрабіць. Што трэба зрабіць, трэба, ладно, што ж, пойдзем, павянчаемся, пастаім паўгадзіны, да? Але што сапраўды мы ад Бога у гэтым сакраменце атрымліваем вялікую ласку. І далейшыя словы, калі таму паміж ахрышчанымі не можа устанавіцца такі сапраўдны сужэнскі саюз, які не быў бы сакраментам, гэта ўжо трошкі звязана з тым, што я казаў. Да? То есть, таму, што мы ахрышчаны, таму, што мы дзеці Божыя, маем эту годнасць Божых дзяцей, то усе іншыя саюзы, якія могуць існаваць, яны ўжо, скажем, не дарастаюць да нас, можа, груба сказана, да? То есть мы, як ахрышчаныя, мы заслугоўваем на нешта большае. Мы заслугоўваем на сакрамент, мы заслугоўваем на Божую ласку, бо Бог хоча нас благаслаўляць. Вось аб гэтым заўсёды варта памятаць, што то есть тут ідзе не ад касцёла такі прымус, што вы павінны павянчацца, да? А што мы, як дзеці Божыя, самі хочам і можам удзельнічаць у гэтай рэальнасці, да? Удзельнічаць у гэтай Божай ласцы, тых вялікіх дарах, якія Бог кіруе да сужонкаў. Дзякуй вялікі за такое вельмі падрабязнае, а гэта такое падрабязнае тлумачэнне таго, што такое сужанства, як аб гэтым напісана ў кодэксе. У нашым эфіры, на нашых хвалях Радыё Марыя, праграма «Кодэкс кананічнага права». А зараз правемся на невялічкі спеў, пасля якога зноў вернемся ў студыю і будзем працягваць нашу размову. Заставайцеся на хвалях Радыё Марыя. Радыё Марыя, адкрый сваё сэрца і слухай. Wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, Wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest Chwała Twoja, Panie Boże, Królu nieba. Boże, Ojcze Wszechmogący, Panie, Synu jednorodzony. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, Przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. Jezu Chryste z Duchem Świętym, Chwalę Boga Ojca, amen. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. Jezu Chryste z Duchem Świętym, Chwalę Boga Ojca, amen. Gloria in excelsis Deo, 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 Gloria in excelsis Deo.
нашым эфіры праграма «Кодекс кананічнага права», дзе мы закранаем розныя тэмы, якія датычаць розных правілаў, законаў і канонаў. У студыі ксёндз-канонік Дмітрый Пухальскі, ля мікрафона Алёна Кот, і мы працягваем нашу размову. Ксёндз Дмітрый, вось тут у нас такое пытанне, у мяне такое пытанне ўзнікла, а вы пацвердзілі, што хочаце аб гэтым паразмаўляць. Калі вы казалі пра тое, хто можа атрымаць сакрамент сужанства, то скажу, што гэта ахрышчаныя. То бок неахрышчаныя не могуць атрымаць сакрамент сужанства. І як гэта ўвогуле так выглядае? Так, па-першае, трэба аб чым тут сказаць, што, канешне, мы не можам казаць, што людзі неахрышчаныя горш, чым людзі ахрышчаныя. Это было б ненармальна, бо кожны чалавек з'яўляецца чалавекам, кожны чалавек мае сваю годнасць. Вось, але што тычыцца цэлебрацыі сакраментаў, то мы таксама павінны ведаць, што першым сакраментам для кожнага чалавека, які ён хоча прымяняць і прымае, это з'яўляецца сакрамент хросту. Поэтому натуральна, што неахрышчаны чалавек ніякія іншыя сакраменты не прымаць, не цэлебраваць не можа. Гэта праўда жыцця, праўда касцёла, і нікуды ад яе не дзенешся. Але калі гаворым пра сужэнства, таксама трэба памятаць наступны момант, што сужэнства гэта не толькі інстытут касцёльны, то есть сужэнства не толькі створана для людзей ахрышчаных. Мы з самага пачатку сказалі, што Бог так стварыў чалавека. Чалавека стварыў мужчыну і жанчыну. Аддзяляецца чалавек адпускае свайго бацьку, маці, злучаецца з жонкай, і двое становяцца адным целам. Гэта праўда жыцця, это не залежыць ад таго, ці чалавек ахрышчаны, ці чалавек не ахрышчаны. Інстытут сям'і з'яўляецца універсальным. Толькі ў чым тут розніца з людзьмі неахрышчанымі? Людзі неахрышчаныя, як мы сказалі, яны не могуць заключыць сакраменты, не могуць цэлебраваць сакраменты. Але ўсё іншае, што мы казалі пра сям'ю, што гэта саюз мужчыны і жанчыны, скіраваны са сваёй натуры да дабра сужонкаў, да нараджэння, выхавання дзяцей, гэта ўсё іх абавязвае. Нават калі размаўляць з людзьмі, скажем так, неверуючымі, можа, нават неахрышчанымі, нават дыскусія завязалася на той канферэнцыі, пра якую сёння ўжо ўспамінаў, так, то есть я калі прачытаў гэту дэфініцыю з Кодекса кананічнага права без упамінання пра Хрыста і сакраменты, то есть большасць згадзілася, што хіба што гэта найбольш трафная дэфініцыя. Лепшага нічога не прыдумалі. Да? То есть, пра што я хачу сказаць, што інстытут сям'і, інстытут сужэнстваў, ён існуе таксама сярод людзей неахрышчаных. І таму натуральна, што касцёл гэтыя сем'і, гэтыя сужэнствы прызнае. І выходзіць такая рэч, што калі мы гаворым, паглядзім на нашу рэчаіснасць, саюз паміж людзьмі неахрышчанымі у касцёльнай практыцы называецца так званае натуральнае сужэнства. Не сакраментальнае, толькі натуральнае. Таму што базуецца на праве натуры, на такая натура чалавека, да, што мужчына злучаецца з жанчынай і утварае сваю сям'ю. І менавіта таму касцёл прызнае гэтыя сужэнствы як сужэнствы. Не сакраментальныя, бо, яшчэ раз паўтаруся, людзі неахрышчаныя не могуць заключыць сужэнства, але як саюз. Як саюз, як сапраўднае сужэнства, як сапраўдную сям'ю. Вось, і што з гэтага вынікае? Паглядзіце, калі, напрыклад, ёсць двое людзей неахрышчаных. Жывуць у горадзе Мінску, напрыклад, Іван да Мар'я пашлі ў ЗАГС і заключылі там сваё сужэнства. Працоўніцы ЗАГСа іх пытаецца, ці хочаце заключыць сужэнства? Хачу. Хочаш взяць Мар'ю за жонку? Хачу. Хочаш взяць Івана за мужа? Хачу. Я аб'яўляю вас мужам і жонкай згодна з Кодексам сям'і Рэспублікі Беларусь. Так? І такі саюз касцёл прызнае як сужэнства. Такі саюз касцёл прызнае сапраўднай сям'ёй. Чаму? Таму, што нічога большага яны зрабіць не могуць. Яны не могуць заключыць сакрамент. Яны не могуць заключыць сакрамент, да, і поэтому і гэты саюз прызнаецца. І нават калі пасля ўжо нешта станецца, яны прыйдуць у касцёл, скажуць, што мы не вянчаліся, мы толькі распісваліся, а вы былі ахрышчаныя? Не. Да? І то есть атрымоўваецца, што гэты саюз касцёл прызнае. А зусім іншая справа будзе, калі людзі ахрышчаныя, той самы Іван і Мар'я, прыйдуць у ЗАГС,
заключаць такі самы саюз, і ўжо такі саюз касцёл не прызнае. Чаму? Таму што паміж ахрышчанымі, як мы сказалі, не можа быць іншага саюза, які не быў бы сакраментам. Да? І вось тут на гэтым узроўні ўзнікае вельмі, не то, што скажу вельмі многа, але некалькі праблем, і вось было такіх некалькі казусаў, некалькі спраў у курыі. Людзі проста былі да канца не разумеючы гэта, можа, палічылі сябе абражанымі, святарамі і гэтак далей. Прыходзіць маладая дзяўчына, якая выходзіць замуж за 45-гадовага грамадзяніна Турцыі. Вось. Робім дакументы, ўсё, і ў мяне пытанне. Яе мужу будучаму 45 гадоў. Так? І пытанне, натуральнае, лагічнае пытанне, ці ён ніколі не быў жанаты. Бо мужчына ў Турцыі 45 гадоў ніколі не быў жанаты. Гэта трошкі так падазрона выглядае. Вядома. Вось. Аказалася, да. Я быў жанаты нават 2 разы, жонкамі развёўся, цяпер я свабодны. Толькі ўся праблема ў тым, што ён быў асобай неахрышчанай. Яго жонкі таксама былі адна, другая асобай неахрышчанай. І касцёл гэты саюз паміж ім і ягонай жонкай лічыць сапраўднай сям'ёй. І таму ён не можа заключыць іншы саюз з дзяўчынай, якая беларуская, якая хоча вянчацца. На жаль, гэта зрабіць не можам. Чаму? Таму што першы саюз ёсць, і касцёл яго прызнае як сям'ю. Было много слёз, было много упрашиваний, гэтак далей, але, на жаль, мы тут нічога зрабіць не можам. Гэта саюз натуральны, сям'я ёсць. Нават калі фізічна не жывуць, нават калі па дзяржаўных законах яны разведзены. І такіх казусаў трошкі ёсць. А ці ёсць шанс вось на конт той гісторыі было прызнаць тыя сужанствы несапраўднымі? Шанс ёсць, але это было б вельмі цяжка. Скажу адразу, вельмі цяжка, бо у любым выпадку гэта пытанне аб несапраўднасці павінен быў разглядаць наш суд касцёльны. Вось, і гэта было бы, працэс бы цягнуўся много гадоў. Вось, і, на жаль, трэба было знайсці прычыны, па якіх он быў бы несапраўдны. А это было вельмі цяжка зрабіць. Дзякуй вялікі. Яшчэ падчас нашай размовы ўзнікла ў мяне такое пытанне. Вось яшчэ раней выкранулі тэму кантрактаў сужанскіх. І у мяне пытанне, як касцёл ставіцца да сужанскіх кантрактаў? Я сказаў уже так, што калі мы говорим пра сужэнства, то гэта сужэнства — это саюз усяго жыцця. То есть, калі мужчына аддаецца жанчыне поўнасцю, род, понятно, что калі маладыя людзі кажуць, што люблю аднаго і хочуць заснаваць сваю сям'ю, там не можа быць ніякіх умоў. Яны проста любяць і проста хочуць заснаваць сям'ю. Калі ўжо пачынаюцца нейкі гандаль на гэтым узроўні, то з'яўляецца вельмі вялікае пытанне, што будзе далей. Ці вы сапраўды, заключаючы сужэнства, думаеце аб тым, што яно распадзецца праз 5-10 гадоў? Калі так, то это может быть перашкода заключения сужэнства. Это может быть такое выключение адзінасці альбо неразрывности сужэнства. Уже об этом буду казаць наступны раз. Да? Поэтому наогул такое стаўленне до таких шлюбных контрактаў у касцёл негатыўнае. Адназначна не. Так. Дзякуй вялікі ксёндз Дмітрый за тое, што так падрабязна расказваеце нам і прыбліжаеце гэтыя праўды, гэтыя правілы, знаёміце нашых радыёслухачоў з гэтымі канонамі. Як заўсёды ў пятніцу ў 16 гадзін вы можаце слухаць Радыё Марыя і спаткацца з ксяндзом-канонікам Дмітраем Пухальскім, дзе мы разважаем і размаўляем на тэму кананічнага права. Дзякуй вялікі, ксёндз Дмітрый, за тое, што прыйшлі да нас. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечны. А мы таксама усім вялікі дзякуй. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітраем Пухальскім.